час ведаць, што адбываецца. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Як мы ўжо абмяркоўвалі учора, і Еўрарадыё неаднаразова пра гэта паведамляла, учора, 19 красавіка, Палата прадстаўнікоў прыняла ў першым чытанні праўкі ў дзейсны закон аб СМІ. Абмяркоўвалі учора мы гэта з дэпутатам Палаты прадстаўнікоў Ганнай Канапацкай. Сёння працягваем абмяркоўваць гэтую тэму з кіраўніком юрыдычнай службы Беларускай асацыяцыі журналістаў Олегам Агеевым. І пра тое, як увогуле, які сёння стан журналістыкі ў Беларусі, пагаворым з журналістам, кіраўніком праўлення БАШ Юрасём Карманавым, які, дарэчы, яшчэ і з'яўляецца старшынём журы конкурсу «Вольнае слова», які вызначае лепшыя матэрыялы, якія беларускія журналісты выдалі цягам мінулага года. Але да самага пачатку. Олег, ці стала для вас нечаканасцю тое, што праўкі, якія падрыхтавала Беларуская асацыяцыя журналістаў і накіравала і ў Палату прадстаўнікоў, і ў Міністэрства інфармацыі, так і не былі улічаныя напярэдадні разгляду законапраекта ў першым чытанні? Ну, безумоўна, нечаканасцю гэта стала. Мы разлічвалі, што ўсё ж такі яны неяк паўплываюць на тэкст законапраекта, калі ён паступіць да разгляду ў першым чытанні ў Палату прадстаўнікоў. І таму гэта было здзіўленне, што наогул ніякім чынам яны не толькі не паўплывалі, мне здаецца, што яны і не ўлічваліся. Нас не запрасілі на паседжанне камісіі, якая рыхтавала законапраект да накіравання яго ў Палату прадстаўнікоў. Я вам адкрыю большы сакрэт. Пасяджэння камісіі і не было нават. Там не разглядаліся праўкі ні вашы, ні дэпутата Канапацкай. Ну, на жаль, калі гэта так, гэта сведчыць аб тым, што нават працэдура не адпавядала рэгламенту Палаты прадстаўнікоў, таму што гэта рашэнне павінна прынимаць камісія на сваім паседжанні, у якім выглядзе накіроўваць тэкст законапраекта да разгляду ў першым чытанні. Учора я гэтае ж пытанне задаваў старшыні камісіі па правах чалавека і сродках масавай інфармацыі, і ён мне патлумачыў такім чынам, што на першае чытанне законапраект пашоў у аўтарскай рэдакцыі, а ўжо ўсе праўкі будуць разглядацца і ўлічвацца альбо не ўлічвацца, калі будзе законапраект рыхтавацца да другога чытання. Як думаеце, ўсё ж такі запросяць вас на гэты разгляд, будуць улічаныя, не? Ну, мы будзем імкнуцца ўсё роўна трапіць на гэта паседжанне, і мы зноў нагадаем дэпутатам, што нашы праўкі існуюць. І не толькі нашы праўкі, але ж і законапраект дэпутата Канапацкай, якім мы таксама прымалі ўдзел у падрыхтоўкі. Таму будзем спрабаваць трапіць усё ж такі на паседжанне і данесці сваю пазіцыю, уласна кажучы, так, твар да твару дэпутатам, якія будуць у гэтай працоўнай групе, што ў гэтым выглядзе закон не павінен быць прыняты. Да самого закона мы вернемся крыху пазней, а зараз вось, Юрась, ваше меркаванне. А сёння, вот сённяшняя ситуация беларускай журналістыкі, як вы яе ацэньваеце? Вот умовы працы журналістаў, ну, найперш, можа быць, незалежных журналістаў. Я мушу нагадаць, што ў Беларусі існуюць две журналістыкі, так бы мовіць, ёсць журналістыка і ёсць журналістыка. У Беларусі не адбылася прыватызацыя сродкаў масавай інфармацыі, і дагэтуль у нас Савецкая Беларусія, Народная газета і гэтак далей. Гэта ўсё дзяржаўныя сродкі масавай інфармацыі. І ёсць незалежная журналістыка, якая існуе паводле сусветных законаў, якая прызнае еўрапейскія сусветныя прынцыпы свабоды слова. І гэта зусім іншая журналістыка. Канешне, усе гэтыя змены не тычацца гэтай дзяржаўнай журналістыкі, якая працягвае савецкія традыцыі. Бо гэтая частка
людзей, якія называюць сябе журналістамі, хутчэй адносяцца да прапагандыстаў, да людзей, якія абслугоўваюць уладу. Гэтыя ўсе змены будуць тычыцца журналістаў, якія працуюць у недзяржаўных сродках масавай інфармацыі. І тут сітуацыя не такая кепская, як магла б падацца, бо за 24 гады існавання незалежнай журналістыкі ў стасунках з уладамі былі розныя перыяды, але тым не менш незалежная журналістыка Беларусі выстаяла і паказвае лепшыя сусветныя ўзоры, можна сказаць, сёння. Ну вось вы крыху апярэдзілі маё пытанне, ўсё ж такі якасць беларускай журналістыкі, як вы яе ацэньваеце, таму што я чую час ад часу, ну такія, я не ведаю, абвінавачванні, што можа быць нізкая ўзровень, бо нізкая запатрабаванасць, няма такіх сур'ёзных, можа быць, расследаванняў, матэрыялаў сур'ёзных і так далей. Праўда ці не? Кожны год Беларуская асацыяцыя журналістаў праводзіць конкурс «Вольнае слова», на які журналісты дасылаюць свае лепшыя працы. І вот, мяркуючы па гэтых працах, а іх сёлета даслана больш за 200 тэкстаў, гэта выбітныя, лепшыя стандарты, якія толькі можна сабе уявіць. Сёлета, напрыклад, на конкурс дасланы працы беларускіх журналістаў, якія былі надрукаваныя в «Гардзіан», в беларускіх выданнях. І пры гэтым я хочу заўважыць, што я кажу не толькі пра працу мінскіх калегаў, але і пра працу калегаў у рэгіёнах. Мы бачым, што ўзровень журналістыкі падвышаецца не толькі ў Менску, але і ў гэтых правінцыйных выданнях, што вельмі, канешне, цешыць. Все разумеюць стандарты, все разумеюць якасць журналістыкі. Акрамя таго, незалежныя журналісты вельмі хутка адаптуюцца да новых фарматаў і умоваў працы. Кожная забарона выклікае ці вымушае журналістаў быць больш гнуткімі у тым, каб данесці гэтае свабоднае слова да чытачоў, слухачоў, гледачоў. Юрась, ці можам мы называць, вот я сказаў, што вот журналіст у нас у студыі калега, але дзе працуе калега? Я працую журналістам Associated Press. Я гэта да чаго бы спытаўся, дакладніў, ці можна называць, таму што каб паказаць, што які ўзровень, што чалавек сапраўды можа ацэньваць, таму што ён працуе ў Associated Press, якасць журналістыкі якой мы ўсе ведаем. Олег, я вярнуся да вас ізноўку. Якія асноўныя прэтэнзіі Бажу да, скажем, законопроекта вот это закона аб СМІ? Што вы найперш вызначылі, што патрабуе альбо дадаткаў, альбо, можа быць, зменаў? Ну, было некалькі момантаў, на што мы звярталі ўвагу камісіі па правах чалавека і сродках масавай інфармацыі Палаты прадстаўнікоў. Па-першае, мы супраць таго, каб уводзіліся дадатковыя артыкулы ў Кодекс аб адміністрацыйных правапарушэннях. З нашага погляду і так хапае ўжо зараз артыкулаў, за якія магчыма прыцягнуць да адказнасці, калі нехта парушае свабоду слова, выходзіць за межы дазволенага. Па-другое, мы катэгарычна супраць таго, каб блакаваліся сайты і онлайн-рэсурсы без судовага паседжання, а па непразрыстай працэдуры, па невызначаных дакладна крытэрыях, і каб была магчымасць абскарджваць рашэнні Міністэрства юстыцыі, Міністэрства інфармацыі у дачыненні да сродках масавай інфармацыі. У гэтым нашы прапановы пераклікаюцца з тымі прапановамі, якія ўнесены дэпутатам Канапацкай у сваім законапраекце. Мы таксама лічым неабходным, каб у рамках закона аб сродках масавай інфармацыі была ўрэгулявана дзейнасць журналістаў-фрылансераў. На сёння, на жаль, гэта такая частка беларускіх журналістаў, якія больш за астатніх трапляюць пад рэпрэсіі. Сумна вядома, артыкул 22.9 артыкул аб адміністрацыйных праванарушэннях, ён ужываецца хутчэй за ўсё да журналістаў, якія стала не супрацоўнічаюць з ніводным СМІ.
І у адносінах да іх найбольш часта правовому накірунку дзейнасці БАШ прыходзіцца займацца абаронай іх у судах і абскарджванне рашэнняў судоў. На жаль, толькі прававымі сродкамі на гэты час гэта праблема не вырашаецца, і таму мы настойваем, каб гэтыя змены ўносіліся ўсё ж такі беларускае заканадаўства. Юраш, я ведаю, што праца ў такой сур'ёзнай арганізацыі на вас накладае пэўныя абмежаванні, пра што вы можаце казаць, там, абмяркоўваць, каментаваць, што не можаце. Я зараз задам пытанне, калі не можаце, то так і скажаце. Пра каментары. Зараз шмат ідзе размоў пра тое, што нам трэба там нейкую ідэнтыфікацыю праходзіць, каб мець магчымасць каментаваць артыкулы на пэўных сайтах. Калі кажуць, што у такім выпадку шмат каментатараў сыдуць з беларускіх пляцовак і пойдуць альбо на расійскія, альбо у соцсеткі, і гэта бяда, не бяда. Як вы лічыце? Гэта бяда ці не бяда? І як гэта, да прыкладу, у вашым выпадку Associated Press друкуе ваш артыкул? Што трэба, каб мне яго адкаменціць? Па-першае, это не так лёгка зрабіць, бо Associated Press не друкуе артыкулы. Гэта інфармацыйная, самая буйная ў свеце агенцыя, якая дае за грошыкі па падпісцы свае матэрыялы. Так што адкаменціць вы можаце толькі у таго сродка масавай інфармацыі, які купіў гэты матэрыял. Канешне, гэта наступленне на свабоду слова не толькі ў Беларусі. Хочу сказаць, што аўтарытарныя улады розных краінаў зразумелі небяспеку свабоднай цыркуляцыі інфармацыі. І барацьба з інтэрнэтам – гэта эпідэмія, якая накрыла не толькі Беларусь. Мы бачым, я ўжо не кажу пра сярэднеазіяцкія краіны, што адбываецца ў Расіі з тэлеграмам апошняй падзеі. І Беларусь не стала выключэннем у шэразе гэтых краінаў, на вялікі жаль. І, канешне, кантэкст такі, што улады пачалі новую хвалю закручвання гаек. І мы пакуль не разумеем, ці гэта звязана з нейкай электаральнай кампаніяй, ці гэта звязана з агулам, з наступам на свабоду слова і свабоду цыркуляцыі інфармацыі. Тым не менш, Беларуская асацыяцыя журналістаў робіць усё магчымае, каб перадухіліць гэта негатыўныя наступствы. І, канешне, для простага карыстальніка, які звыкла каментуе ў форумах, гэта стане ударам, бо цяпер дзейма выказваюць свае думкі. Гэта з аднаго боку. З іншага боку, я хочу звярнуць увагу і проста праартыкуляваць вельмі простую рэч. Цяпер беларускія улады хочуць знаць, ведаць СМС, нумары тэлефону. Мы не ведаем, як будуць ідэнтыфікаваць, дарэчы. Яны самі яшчэ не ведаюць. Яны самі не ведаюць. Яны хочуць ведаць персанальныя дадзеныя тых людзей, якія незадаволеныя, якія пакідаюць незадаволеныя каментары на інтэрнэт-форумах. Навошта гэта? І ў працяг гэтага я таксама скажу, што ў Беларусі існуе 6 спецслужбаў, якія маюць права аператыўна-вышуковай дзейнасці. І гэтыя два пытанні, яны зусім не рытарычныя. Я думаю, што беларускія ўлады цудоўна ведаюць адказ на два гэтыя пытанні. І навошта ім гэта, і хто гэта будзе рабіць. Але і на сённяшні дзень, скажем, каб пракаментаваць нейкі артыкул у пэўных сродках масавай інфармацыі, трэба нейкая там СМС-рэгістрацыя ці ідэнтыфікацыя на той же самай савецкай Беларусі, там у пэўных яшчэ ресурсах. Здаецца, нічога не замінала каментаваць. Але мы бачым, што лідарамі рэйтынгу чытацкага з'яўляецца якраз не савецкая Беларусія, а гэта незалежныя сецевыя выданні. Кантраляваць якія ўладам з кожным годам станавілася ўсё цяжэй і цяжэй. І асноўная колькасць якраз чытачоў, удзельнікаў інтэрнэт-форумаў, медыйных форумаў – гэта якраз пляцоўкі незалежныя. Якраз на гэтыя пляцоўкі і накіраваныя гэта новыя
нормы закона, прынятага ў першым чытанні. Мы перервемся на невелічкую паузу. Зараз нам дадуць кароткі выпуск навінаў, а працягнем пасля. Я нагадаю, у мяне ў гасцях журналіст Associated Press Юрась Карманаў і кіраўнік юрыдычнай службы БАШ Олег Агеев. З вами Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, у студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. Санкцыі супраць расійскіх бізнесменаў і чыноўнікаў зрабілі эфект, якога і хацелі дасягнуць у адміністрацыі прэзідэнта ЗША. Пра гэта заявіў кіраўнік Мінфіна Стывен Мнучин у эфіры Fox Business. Паводле ягоных словаў, санкцыі з'яўляюцца важным і магутным сродкам для Белага дома. Санкцыі, якія мы ўвялі супраць алігархаў і рускіх палітыкаў, мелі неабходны эфект, заўважыў Мнучин. Ён адзначыў, што ЗША не баяцца выкарыстоўваць санкцыі, будуць іх выкарыстоўваць, але не збіраюцца абвяшчаць пра гэта на ўвесь свет. Магчыма, яны будуць нават знянацку. Следчы камітэт завяршыў расследаванне справы радавога Александра Коржыча, траіх сяржантаў з вайсковай часткі, дзе служыў 21-гадовы Пінчук, звінавацілі ў давядзенні да самагубства. Але сярод абвінавачаных няма Артура Вербала, прапаршчыка з Браслава, на ролю якога ў цкаванні Коржыча ўказвалі ўсе саслужыўцы. Прапаршчыка падазраюць у тым, што ён абіраў Артура з грошай, адабраў яго банкаўскую карту. Апошняе зніццё з карткі датуецца 26 верасня, днём, калі хлопец знік. Тым не менш, Артур Вербал ніякай адказнасці не панёс. Напярэдадні дня працы афіцыйны дзеяч Мікалай Садкевіч заклікаў выкарыстоўваць афіцыйнае святкаванне для выказвання пратэсту. Святу трэба вярнуць ягоны першасны сэнс, таму мы выйдзем на афіцыйныя святочныя мерапрыемствы з уласнымі патрабаваннямі, плакатамі і сцягамі, піша на Фейсбуку палітык. На заўтра ў нашай краіне абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі з-за моцнага ветру, які ўначы складзе 14, а ўдзень 20 метраў на секунду. Уначы тэмпература паветра ад 6 да 12 градусаў, удзень 15-21, па Брэшчыне 24 градусы цяпла. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю слухачоў Еўрарадыё, студыі Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У мяне ў гасцях журналіст Associated Press Юрась Карманаў і кіраўнік юрыдычнай службы Беларускай асацыяцыі журналістаў Олег Агеев. Мы абмяркоўваем сітуацыю беларускай журналістыкі на сёння і прыняты палатай прадстаўнікоў у першым чытанні праўкі ў закон аб СМІ. Уявім сабе такую сітуацыю. Вот патрабуюць, каб каментатары мелі нейкую там, СМС-ідэнтыфікацыю. Нейкае выданне, да прыкладу, «Наша Ніва», дзе шмат каментароў таксама. Альбо адмаўляецца, каб была ў іх на іх старонцы гэтая ідэнтыфікацыя, альбо ўводзіць нейкую, такую намінальную, можаш прыслаць абы што. І ўсё нармальна. Якія санкцыі прадугледжаны, можна так зрабіць ці не? Зрабіць, мабыць, і можна, але ж сапраўды санкцыі будуць. Калі ў гэтай рэдакцыі законапраект будзе прыняты, то хутчэй за ўсё гэты інтэрнэт-рэсурс ён будзе заблакаваны. Прычым ён будзе заблакаваны без судовага паседжання, без нават магчымасці неяк апраўдацца перад міністэрствам інфармацыі і без магчымасці абскардзіць гэта. Юрась, зараз ты узгадаў сітуацыю, якая адбываецца з інтэрнэтам у Расіі, там паспрабавалі заблакаваць Тэлеграм, адразу з'явіліся нейкія там каналы іншыя, шматлікія, куды там людзі там папераходзілі і гэтак далей. Зараз людзі, якія не захочуць ідэнтыфікавацца, скажем так, сыдуць альбо ў сацыяльныя сеткі, альбо будуць створаныя таксама нейкія такія асобныя каналы. Высці ж заўсёды ёсць. У чым бяда?
Ну, беда ў тым, што проста чытачы інтэрнэт-выданню не змогуць каментаваць, рабіць тое, што яны рабілі раней. Перапосціць нехта, ці тая ж самая наша Ніва на сваёй старонцы ў Фейсбуку, перапосціць туды самы такі актуальны, цікавы матэрыял. І там можна каменціць усё, што хочаш. Подписчики нашей Нивы, те ж самые, якія праглядаюць і каменціць яе на старонцы нашай Нивы в інтэрнэце, будуць каменціць на старонцы ў Фейсбуку. Ну так, я думаю, што, ведаеце, кожны раз, калі ідзе наступ і зацісканне гаек, беларускія журналісты, беларускія сродкі масавай інфармацыі, незалежна, яны знаходзяць нейкае выйсце з сітуацыі. Я думаю, што не будзе выключэннем і цяперашняя сітуацыя, неяк журналісты будуць выходзіць з гэтай сітуацыі. І, канешне, на дапамогу тут прыйдуць сацыяльныя сеткі. І ввогуле мы бачым, што са з'яўленнем сацыяльных сетак меняется самасутнасць беларускай прафесіі журналіста. І чым адрозніваецца журналіст ад блогера? Я вас запытаюся, Зміцер. Ну, журналіст ўсё ж таки правярае інфармацыю. Менавіта. Журналісты верыфікуюць. І гэтым адрозніваюцца ад блогераў. І журналісты як правяралі, так і будуць правяраць інфармацыю, як пісалі свае артыкулы, так і будуць пісаць свае артыкулы, толькі ў якасці дапаможнага інструмента, так бы мовіць. Зараз у іх з'явіліся яшчэ і сацыяльныя сеткі, дзе будуць проста, я думаю, перапошчвацца гэтыя артыкулы, якія патрабуюць каментароў. І я думаю, што як з тэлеграмам у Расіі ўладу не вельмі атрымліваецца блакаванне, і ўсе па-ранейшаму працягваюць карыстацца гэтым сервісам, так і вось і з гэтым законам, з ідэнтыфікацыі каментатараў таксама, я думаю, што і каментатары, і журналісты проста знойдуць іншыя шляхі. І змагацца з прагрэсам, змагацца са свабодай цыркуляцыі інфармацыі ў 21 стагоддзі не так лёгка, на вялікую нашу радасць. А вот цікава пытанне, можа быць, да абодвух. Як вы думаеце, гэта ідэнтыфікацыя неяк так спыніць наступ на форумы троляў? Там нейкіх там праплачаных, я не ведаю, там ці патрыятычна настроеных, я не ведаю, БРСМаўцаў? Ну, ведаеце, гэта трэба спытацца у спецыяльных службаў, як іх будуць ідэнтыфікаваць. Але я хочу сказаць, што я апошнім часам заўважыў, што і мяне непакоіць не столькі прысутнасць беларускіх троляў, колькі прысутнасць расійскіх троляў. А фабрыка якіх значна большая, і колькасць якіх таксама значна большая. І я бачу, што на папулярных інтэрнэт-форумах беларускіх апошнім часам вельмі актывізаваліся якраз расійскія ці прарасійскія, цяжка мне сказаць, але людзі не з Беларусі. Прычым, што дзіўна, вот учора я так падазрую, што адзін з такіх каментаваў мой допіс у Фейсбуку, што цікава, што яны, прызнаючы, што яны вот з Расіі, жывуць у Расіі, разумеюць беларускую мову. Не ведаю, там гуглам перакладчыкам карыстаюцца ці што. Олег, нагадаў мне добра звярнуць увагу на такі момант добраахвотнай рэгістрацыі інтэрнэт-рэсурсаў. У чым тут бяда? Ну, пайшоў, зарэгістраваўся. Ну, вось глядзіце, на сённяшні дзень папраўкі, якія раней уносіліся ў закон аб сродках масавай інфармацыі, я лічу, што яны прадугледжвалі, што любы інтэрнэт-рэсурс можа лічыцца СМІ. Добра гэта ці не, ўсё залежыць ад таго, як гэты закон выкарыстоўваўся, але ж зараз прапануецца, каб тыя рэсурсы, якія зарэгіструюцца ў якасці сецівых выданняў, яны будуць разлічваць на тое, што яны атрымаюць статус сродках масавай інфармацыі, і іх журналісты атрымаюць, ну, тыя, хто працуюць на гэтым рэсурсе, атрымаюць статус журналістаў. Усе астатнія, якія не пройдуць гэту рэгістрацыю, да сродкаў масавай інфармацыі адносяцца не будуць. Але ж адказнасць за парушэнне ўсё роўна будзе тая ж самая, як і для СМІ. Што ў выніку мы атрымаем? Зараз ёсць шмат сайтаў, на якія там нават не адзін чалавек працуе, а некалькі супрацоўнікаў, якія збіраюць інфармацыю і робяць там рознай якасці контент. Каб зарэгістраваць сецевое выданне, патрэбна мець юрыдычную асобу, якая выступіць у якасці заснавальніка рэдакцыі. Больш за тое, кіраўнік такой рэдакцыі па сённяшняму становішчу павінен не менш за 5 год працаваць на кіруючых пасадах у
сродках масавай інфармацыі. Вось гэты крытэрый, ён будзе не шмат выданняў, хто зможа яго перайсці. Таму мы атрымаем што? Шмат людзей, якія зараз працуюць па збору інфармацыі для сайтаў, яны не будуць мець тую абарону, якая ёсць у журналістаў. Гэта і абарона крыніц інфармацыі, гэта асаблівая абарона, які дае статус журналіста на масавых мерапрыемствах і шмат яшчэ ў якіх выпадках. Вот вялікая колькасць людзей будзе адразу менш абаронена, чым яна абаронена зараз. Юрась, все ж таки вот ваше меркаванне, наколькі можа у таких вот умовах, магчымых новых умовах пагоршыцца ці палепшыцца праца журналістаў? Можа быць, чым больш нас ціснуць, тым больш якасна мы будзем працаваць, ведаце, як той прымаўцы, што нас не забівае, то робіць нас мацнейшымі. Я хочу сказать, что, конечно, беларускія сродкі масавай інфармацыі незалежна будуць адаптаваныя да новых умоваў і знойдуць шляхі выжывання. Вы ўжо казалі пра гэтую магчымасць каментавання на сацыяльных сетках, на платформе сацыяльных сетак. Я думаю, што якраз, конечно, кожнае зацісканне, кожнае наступ на свабоду слова гэта кепска, але мы можам сказаць, што на якасці журналістыкі, я думаю, гэта наўрад ці адаб'ецца. Мы бачым такія глыбінныя унутраныя змены ў самой прафесіі. Адукацыйныя праграмы БАШ паказваюць, што журналісты вельмі ахвотна зараз адаптуюцца да новых тэхнічных умоваў працы. Вельмі запатрабаваныя курсы па сацыяльныя сеткі компас журналіста ці дата журналістыка. Але мы бачым разам з тым, што ўсё меншая і меншая цікавасць да нашых традыцыйных курсаў. Інтэрв'ю, рэпартаж, расследавання. Усё менш і менш журналістаў хочуць паглыбляцца ў сутнасць нашай прафесіі. І вось гэта тыя званочкі, на якія мы звяртаем увагу. Хуткасць абрачэння інфармацыі, хуткасць распаўсюду інфармацыі, даступнасць інфармацыі. Як не дзіўна, зніжае якасць журналістыкі. Я не кажу толькі пра Беларусь, гэта агульная тэндэнцыя ў свеце. Журналісты проста лянуюцца прафесійна працаваць. І даступнасць тэхнічных сродкаў, даступнасць гэтых інавацыяў часцяком проста журналісты авалодалі гэтымі тэхнічнымі навыкамі і спыніліся. Прафесійна палепшаць якасць кантэнту яны не вельмі ахвотна. І гэта, як кіраўніка адукацыйных праграмаў БАЖа, мяне, канешне, непакоіць. І я б якраз звяртаў увагу на гэта, а не на гэтае штучнае абмежаванне, якія зараз прапануюць беларускія ўлады. А ёсць рэцэпты, як выправіць сітуацыю? Вот у вас асабіста. Вы ведаеце, што это такі агульны тренд часу. Все вельмі хутка, все вельмі лёгка. Мы зрабілі за 5 хвілінаў, выставілі на ленту і забылі. І у конкурсе «Вольное слово» ёсць 5 номінацыяў. Самая вялікая номінацыя, самая вялікая колькасць працаў — гэта заўсёды інфармацыйныя жанры. Чаму? Таму што это даволі лёгка. Ты зрабіў інтэрв'ю, включыў, зняў стужку і выклаў, зрабіў скрипт. А самая меншая колькасць працаў на номінацыю «Журналісцкае расследаванне». І это заўсёды у нас праблема, бо журналісты беларускія мала робяць журналісцкіх расследаванняў. Чаму? Таму што гэта вельмі працаёмкі працэс. Журналісцкае расследаванне патрабуе часу, патрабуе навыкаў, гэта сінтэзаваны жанр. Ён прадугледжвае, што журналіст павінен валодаць і тэхнікай інтэрв'ю, і тэхнікай напісання, тэхнікай збору апрацоўкі інфармацыі, аналітычнымі нейкімі здольнасцямі. І якраз гэта вымагае журналіста вялікіх высілкаў. І мы бачым, што якраз там беларускія журналісты працуюць не вельмі ахвотна. І не толькі беларускія. Это праблема, я кажу, агульная праблема журналістыкі 21 стагоддзя. Што мы лічым журналістыкай, што мы не лічым журналістыкай, а блогеры гэта журналісты альбо не журналісты, журналістыка каментара, сацыяльныя сеткі ўвогуле называюць народнай журналістыкай, так? І гэтыя межы прафесіі вельмі хутка размываюцца. Ну і на завяршэнне. Акурат зараз у гэты час адбываецца з'езд, 10-й з'езд Беларускай асацыяцыі журналістаў, з якога я і выцягнуў маіх сённяшніх гасцей. Будуць абірацца
новае кіраўніцтва бажу, але не пра кіраўніцтва і не пра выбары, а пра тое, вот баж готовы і на з'ездзе абмяркоўваецца сітуацыя той, як дзейнічаць, як працаваць далей у той сітуацыі, у якую нас паставіў і Мінінфарм сваім новым законапраектам, і дэпутаты, якія прынялі яго ў першым чытанні. Ну так, безумоўна, мы абмяркоўваем нашы планы, як мы будзем рэагаваць на тое становішча, якім зараз мы апынуліся. Па-першае, мы ўлічваем, што хуткасць, з якой быў прыняты гэты законапраект з таго моманту, як мы атрымалі яго тэкст да разгляду ў першым чытанні, прайшоў вельмі невялікі тэрмін. І ўсё будзе залежаць ад таго, з якой хуткасцю далей будуць развівацца падзеі. І мы абмяркоўвалі, каб з'езд прыняў заяву, і гэта будзе вырашацца, мабыць, вось літаральна цягам некалькі часоў. І ўсё роўна у нас ёсць планы, нават калі гэты законапраект будзе прыняты, у нас ёсць планы на той прамежутак часу, калі будуць прымацца падзаконныя акты. Мы будзем тады ўплываць ужо больш на Міністэрства інфармацыі і на Савет міністраў, каб усё ж такі хаця падзаконнымі актамі, якія прадугледжаны зараз законапраектам, усё ж такі становішча не было такім крытычным. Ну, учора міністр інфармацыі спадар Карлюкевіч паабяцаў, што да другога чытання у яго будзе, асабіста ў яго, сустрэча як з прадстаўнікамі баж, так і з Канапацкай, з іншымі зацікаўленымі бакамі, як ён сказаў. Спадзяюся, што сустрэча гэта сапраўды будзе, і падчас яе удасца ўсё ж такі нешта вырашыць, настаяць на сваіх прапановах і сваіх праўках. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У студыі для вас працаваў Зміцер Лукашук, а ў мяне ў гасцях сёння былі Юрась Карманаў, сябра праўлення баж, журналісты, кіраўнік журы «Вольнае слова» і кіраўнік юрыдычнай службы Беларускай асацыяцыі журналістаў Олег Агеев. Слухайце Еўрарадыё.